Сергей Законников, Хатынь. 26 камінуў, 26 камінуў, 26 і далёкіх, і блізкіх весноў, де плывуць і крычаць надо мной руканы, што не сны камяны. О, не сны камяны, на холодным граніце ляжыць цішыня, толькі крык груканоў, а ніяк не сунять, і ў вачах загараюцца раптам кастры, а з кастроў невыносныя стогны і крык. 26 тых кастроў, 26 тых кастроў, а ў кастрах мы, жывыя, заместа дроў, понад белую Руссю палаюць кастры, над усёй зялёнай планетай палаюць кастры, надо мною кастры, подо мною кастры. Я не бачыў такое злавеснай зары, дым і попел, не угледзіш нідзе сінявы, вы, хатынцы, згарэлі, я, хатынец жывы, нашу памяць жалобная будзе звяны. Цішыню мне пачуць, дапамогуць яны, сэрца слухай званы, помню ўсё, не астынь. Як дагэтуль не стыне на лясной лугавіне моя рана, мой боль, моя памяць, Хатынь.